Першая кніга Параліпаменон, раздзел 15. Таксама пабудаваў ён сабе дамы ў горадзе Давіда і прыгатаваў месца для каўчэга Божага і зрабіў для яго палатку. Затым сказаў Давід: «Нельга, каб хтосьці нёс каўчэг Божы апрача левітаў, якіх выбраў Господ, каб насіць яго і паслугаваць каля яго навек». Дык сабраў Давід увесь Ізраэль у Єрусаліме, каб занесці каўчэг Господа на сваё месца, якое прыгатаваў для яго. А таксама паклікаў сыноў Аарона і левітаў. Сыноў Кагата быў кіраўнік Урыэль і яго браты 120. Сыноў Мерары кіраўнік Асая ды браты яго 220. Сыноў Герсона кіраўнік Йоэль і браты яго 130. Сыноў Элісафана кіраўнік Сямея ды браты яго 200. Сыноў Геброна кіраўнік Эліэль ды браты яго 80. Сыноў Азіэля кіраўнік Амінадаб ды браты яго 112. І паклікаў Давід святароў Садока і Абіятара і левітаў Урыэля, Асаю, Йоэля, Сямею, Эліэля і Амінадаба і сказаў ім: «Вы з'яўляецеся кіраўнікамі родаў левітаў, ачысціцеся вы і браты вашы, ды перанясіце каўчэг Господа, Бога Ізраэля, на месца, якое я прыгатаваў. Бо раней не было вас, і ўчыніў Господ, Бог Ізраэля, разбіццё сярод нас, бо мы не пыталі ў яго, як належала». Такім чынам святары і левіты ачысціліся, каб несці каўчэг Господа, Бога Ізраэля. Сыны Леві неслі каўчэг Господа, Бога Ізраэля, па загадзе Маісея паводле слова Господава, на плячах сваіх на жэрдках. І загадаў Давід кіраўнікам левітаў, каб выбралі з братоў сваіх спевакоў пры музычных інструментах, гэта значыць пры арфах і лірах і цымбалах, каб моцна гучаў голас радасці. Дык паставілі левіты прыдзвернымі Гімана, сына Йоэля, і братоў яго, Асафа, сына Барахіі, а сынаў Мерары братоў яго Этана, сына Касаі, і з імі братоў іх другой ступені, Захарыю, і Бані, і Язіэля, і Самірамота, і Ягіэля, і Ані, Еліяба, і Банаю, Маасію, і Мататію, і Еліфала, і Мацэнію, і Абедедома, і Ягіэля. Потым спевакоў Гімана, Асафа і Этана, якія гралі добра на медных цымбалах. Захарыя ж і Азіэль, і Самірамот, і Ягіэль, і Ані, і Еліяб, і Маасія, і Баная гралі на цытрах высокім тонам дзяўчыны. Затым Мататія, і Еліфал, і Мацэнія, і Абедедом, і Ягіэль, і Азазія гралі на цытрах, дамінавалі ў актаве. Хананія ж кіраўнік левітаў, якія неслі каўчэг, стаяў на чале шэсця, бо быў вельмі мудры. І Барахія, і Элькана былі прыдзвернымі пры каўчэгу. Далей Себанія, і Язафат, і Натанаэль, і Амасай, і Захарыя, і Баная, і Еліязер, святары, трубілі ў трубы перад каўчэгам Божым, а Абедедом і Егія былі прыдзвернымі пры каўчэгу. Дык Давід і старэйшыя Ізраэля і трыбуны з вялікай радасцю пайшлі, каб перанесці каўчэг запавету Господа з дому Абедедома. І калі Бог дапамагаў левітам, якія неслі каўчэг запавету Господава, то былі ахвяраваны 7 быкоў і 7 бараноў. А Давід быў апрануты ў плашч з вісону, ды падобна ўсе левіты, якія неслі каўчэг, і спевакі, і Хананія, кіраўнік тых, хто нес каўчэг. Прытым Давід быў апрануты таксама ў ільняны эфод. І ўвесь Ізраэль праводзіў каўчэг запавету Господава з радаснымі воклічамі, і пад гукі рога, і пад моцныя гукі труб, пры цымбалах, лірах ды цытрах. І калі каўчэг запавету Господава прыбыў у горад Давідаў, Міхол, дачка Саула, гледзячы праз акно, убачыла цара Давіда, які скакаў і весяліўся, і пагардзіла ім у сваім сэрцы.